Трэба зразумець, што мы маем справу з грамадзянінам Лукашенка, які, я нагадваю, што ў двадцатым годзе захапіў уладу сілавым шляхам, шляхам тэрору, забойстваў, гвалту. Таксама мы памятаем пра тое, што дзякуючы рэжыму Лукашэнкі Пуцін вывел свае войска праз тэрыторыю Беларусі і распачаў паўнамаштабную вайну ва ўкраіне. Сёння Лукашенко і яго механізм, фактычна з'яўляючыся пасобнікамі рэжыма тэрарыстаў, тобто Пуціна і всіх тых, хто спансуе іх, намагаецца неяк клейміць беларускіх добраахвотнікаў тэрарыстамі. Беларускіх добраахвотнікаў, якія ёсць афіцыйнай часткай сілаў абароны Украіны, намагаецца клейміць тэрарыстамі. Тых, хто абараняе свой дом, тых, хто дапамагае ў абароне, тых, хто змагаецца за свабоду, называюць героямі, а не тэрарыстамі. Я хацеў бы прызваць, напэўна, нават усіх да таго, каб у замежнай супольнасці пачалі гаварыць праўду пра рэжым Лукашэнкі. Менавіта тое, што яны, з'яўляючыся тэрарыстамі, утрымліваюць владу сілавым шляхам, яшчэ не пакараныя, робяць нейкія заявы пра нас, што мы тэрарысты. В прынцыпе, полк Каліноўскага — гэта добраахвотнікі, якія не проста там на палігоне дзесьці атрымліваюць веды, але гэта падраздзяленне, якое ўжо больш за 2 гады на фронце атрымлівае баявы досвед. Канешне, Лукашэнку гэта вельмі нязручна адчуваць такую моц. Зразумела, што мы мірыцца з уладай Лукашенка не будзем, і мы прызываем, в прынцыпе, полк прызывае да таго, каб ўсё ж такі дэмакратычныя беларусы малі на ўвазе такую штуку, як добро павінна быць з кулакамі. Мы намагаемся, як падраздзяленне, быць тым самым кулаком, які увогуле можа даць магчымасць на нейкія хаця б размовы. Бо шмат хто не разумее, што Лукашенко проста не будзе размаўляць ні з кім, пакуль ён не будзе адчуваць, што ёсць нейкая моц за гэтым. Мы намагаемся як падраздзяленнем быць гэтай самай моцю, каб магчымасці былі хоць на нейкія ўвогуле пачаткі, так бы мовіць, размоў, калі яны магчымыя. Рэжым Лукашенка, ён баіцца аб'яднанняў беларускай супольнасці, апазіцыі, і я скажу, што правільна робіць. Бо мы, як падраздзяленне, мы не намагаемся быць проста інструментам. У нас ёсць свая мэта, і мы пра гэта заўсёды заяўляем. Мы хацім вызваліць Беларусь праз вызваленне Ўкраіны. Канешне, нам у гэтым пытанні патрэбна не толькі зброя, нам у гэтым пытанні патрэбна будуць шмат кантактаў, у тым ліку і палітычных кантактаў. Рэжым Лукашэнкі вельмі баіцца ўсіх накірункаў, калі полк датычыцца да нейкіх палітычных кірункаў. Бо ён разумее, што калі ёсць палітычныя кірункі, ёсць сувязі на дапамогу, на падтрымку і гуртаванне. Толькі згуртаваныя сілы можуць штосьці зрабіць. Таму я думаю, што ён баіцца зараз менавіта вось гэтай згуртованасці нашай.